Плошчы незалежнасці. Супрацоўнікі АМАПу яны адышлі зараз. Я так разумею, што былі нейкія праблемы з інтэрнэтам, са стрымам, ён перарываўся. Вось мы зараз змаглі яго падняць нанова. Тут некалькі мужных жанчын засталося яшчэ літаральна некалькі секунд назад. Хвіліну таму яны былі абкружаныя АМАПам. Іх абкружылі супрацоўнікі АМАПа ў форме. Яны некаму перадалі па рацыі, што іх 6 чалавек. І ўсё, пасля разышліся. И я не плачу. Не платите. Женщины, не платите за проезд. Ніна Багінская прыйшла на плошчу незалежнасці. Не плати, не працуй, не подворотнуся. Не платите за проезд. Не платите. Скажыце, калі ласка, а можаце распавесці нам, што адбывалася? Нас зачынілі ў чырвоным касцёле, і мы проста не бачылі, што адбывалася на плошчы. Приехали несколько казаков прямо сюда, подъехали прямо под вход, да. Туды побач з чырвоным касцёлам, так? Да. Окружили полицию, положили фонтан, шаг на кругу и начали задерживать парней. Только парней. Я слышала, как им по рации сказали, что девушка... Колькі, на вашу думку, было затрымана чалавек? Я думаю, что точно не меньше десятки. Сколько точно, не могу сказать. В этот раз мы решили быть очень вежливыми, никого не били, как ни странно, не трогали, просто говорили, что, пожалуйста, пройдемте. Автозак, так сказать. Што рабілі дзяўчыны ў гэты час? Што ўвогуле адбывалася? На самом деле, ничего сверхъестественного. Девушка, я, допустим, пыталась с ними поговорить, пыталась убедить их в том, что Нине Багинской нужно все-таки отдать флаг, потому что у нее забрали и флаг, и, собственно, то, на чем этот флаг был. Нина за него, конечно, очень боролась достаточно долго, вот, но по итогу, естественно, никто не отдал. Што было далей? Гэтае адчапленне было знятае? Да, его сняли, нас несколько раз просили разойтись, но так как мы ничего не делаем и никакого массового мероприятия у нас сейчас нет, а ОМОНа было гораздо больше, чем нас здесь стоящих, они, собственно, сказали, что идите по своим периметрам. Слухайте, ну вось толькі што яны абкружылі вас усіх вось такім колам, да? Они пытались заставить нас выйти. То бок яны не хацелі ўжо вас затрымліваць. Я чуў, што па рацыі ім перадалі, што 6 жанчын засталося Да, тут. и Нина. І Ніна. 6 жанчын і Ніна. Но так как они поняли, что с нами спорить бесполезно, что мы все равно здесь останемся, и что их больше, чем нас, и это они уже делают массовые мероприятия, а не мы, собственно, им сказали по рации ходить по своим периметрам. Добра, дзякую вам вялікі. Вось зараз мы бачым, дарэчы, як там праязджаюць два аўтазакі. Вунь, адзін з іх, зараз з'явіцца другі, зараз з'явіцца трэці. Там жа, вось гэта тыя аўтазакі, найхутчэй якіх павезлі мужчын, затрыманых на плошчы незалежнасці. Дзякую вам вялікі. Дзякую вам вялікі за тое, што распавялі. Засталіся прадстаўнікі прэсы таксама. Я так разумею, што журналістаў не чапалі, збольшага гэта мужчыны, але вось прадстаўнікі прэсы, яны тут побач з чырвоным касцёлам. Але плошча ўжо пустая. Вось такім гвалтоўным чынам, абкружэннем пратэстоўцаў і затрыманнямі скончылася сённяшняя мирная абсолютно пратэсная акцыя на плошчы незалежнасці. Было насамрэч нейкае адчуванне таго, што сёння ўсё гэта скончыцца не так, як звычайна. Учора міліцыя пратэставала кропкавыя затрыманні, людзей хапалі на падыходах да плошчы, і калі яны разыходзіліся, сёння вырашылі хапаць проста вось тут, на самой плошчы незалежнасці. Як нам распавяла сведка гэтых падзеяў, хапалі мужчын, не менш за 10 чалавек было затрымана па яе меркаванні. Нешматлікія жанчыны і журналісты працягваюць заставацца на плошчы. Сама плошча ўжо дэблакаваная, няма супрацоўнікаў АМАПа тут, на гэтым месцы. Я думаю, што на гэтым я скончу стрым. Хапун. Могу одним словом вам сказать. То есть люди тут стояли и всех начали бить? Нам распавялі, што толькі мужчын.
Дзе вы былі ў гэты момант? Вы былі ўнутры касцёла, так? Вы адзін з зачыненых у касцёле. Закрыли резко двери и все. Вот на этом, то есть все, что последнее видел. Ну што ж, можа, магчыма, таму мы з вами стаім тут, а не едзем зараз у аўтазаку ў напрамку Ну, дождь начался, решил зайти. у напрамку міліцэйскага пастарунку. Што ж, гэтаму чалавеку пашанцавала. Я думаю, што ён апынуўся б сярод затрыманых. Два супрацоўнікі АМАП зараз накіроўваюцца ў бок пратэстоўцаў. Складана сказаць, з якімі мэтамі. Яны ў масках, пры форме. Але проста праходзяць міма. Пакуль што. Ха! Вось што было. Вось дзеля чаго гэта было. Просто толькі што прабег чалавек і забраў плакат. Выхапіў плакат. А у каго ў руках быў гэты плакат? Вот у этой женщины. Што на ім было напісана? Мне здаецца, мы вас здымалі падчас папярэдняга стрыма. Ну это шаг просто, радость. Вы держали его, да? Что сейчас вообще было? Сейчас выхватил этот плакат. Что там было написано? Белорусы не А сдавайтесь. я только что говорила, Чтобы рабочим вы наша гордость. тяжелый Вы наши герои. Я уже даже разволновалась. Фантастика. Я там останусь. Белорусы. Завтра сделаю новый. И напишу Вось зараз за нашымі спінамі праходзіць яшчэ два супрацоўніка міліцыі і я не ведаю, што яны, каго яны прыкрываюць зараз. Яны правяраюць прэс-акрэдытацыю у аднаго з журналістаў. Я падазраю, што таксама зараз будуць правяраць прэс-акрэдытацыі ў іншых супрацоўнікаў. У нас тут еще один плакат. Выбегай. Стойте, я достану. Все на месцах, кажуць ім з рацыі ці это яны кажуць. 4 амапаўцы і невялікая група пратэстоўцаў. Все ж такі падзеі тут адбываюцца. Усялякі выпадак дастаў сваю прэс-акрэдытацыю, але ось такая вось все ж таки неспакойная атмасфера. Збіраўся я ўжо спыніць стрым, ужо заносіў палец над кнопкай, але вось апошні плакат сённяшняй плошчы. На ім Тут плакат, выбегайте. таракан і надпіс «Дуст». Такое недвухсэнсоўнае пасланне. Ну, тут, может, плохо видно, тут фотография этого марша протеста. Ага, там, да, крыху не бачна, але так, гэта скрыжаванне праспекта Машэрава і праспекта Пераможцаў каля стэлы, там збіраліся пратэстоўцы даволі часта, і вось дуст, які сыпецца з пакеціка, быццам бы, на таракана. Ну, где они там? До утра стоять. 4 амапаўцаў працягваюць кантраляваць сітуацыю. І бачым перакрыты ўваход у гандлёвы цэнтр сталіцы, хаця ён даўно ўжо не працуе. І некалькі апошніх пратэстоўцаў. Сыходзяць паступова адсюль журналісты. Але страшна сыходзіць, калі шчыра, страшна сыходзіць за гэтых людзей. Просто баюся, што калі мы спынім стрым яшчэ раз пачнуцца затрыманні і гэтых людзей таксама затрымаюць. А гэтага не хацелася. Нагадваю тым, хто можа падключыўся крыху пазней, мы знаходзімся на плошчы Незалежнасці, гэта стрым Еўрарадыё. Падзеі адбываліся прыкладна такім чынам. На плошчы адбывалася мірная акцыя, людзі пляскалі ў ладкі, людзі скандавалі лозунгі. У пэўны момант пачаўся дождж, ужо людзі пачалі разыходзіцца, але момант дзверы ў чырвоны касцёл зачыніліся, там заблакавалі групу пратэстоўцаў і журналістаў. Яны распавядалі нам, што іх літаральна загналі туды ў чырвоны касцёл. Далей, што адбылося? Хапун, хапалі выключна мужчын. Жанчыны заставаліся на плошчы,
Яшчэ нейкі час мы чулі з-за дзвярэй касцёла, як яны скандавалі лозунгі. Але пасля ўсё сціхла, быццам бы плошча незалежнасці вымерла. Было такое адчуванне знутры касцёла, унутры працягвалася служба. Пасля дзверы касцёла разблакавалі, мы змаглі выйсці на вуліцу, выйсці вонку. Ну, Сямон працягвае кантраляваць перыметр гэтага невялічкага пятачка перад чырвоным касцёлам. Вось ужо там ёсць камунальнікі, якія працуюць звычайна. Ну, а на заднім плане побач з дзяўчынай з надпісам «Прэса» ў сіняй жылетцы. Мне здаецца, што гэта журналістка партала «Тутбай». Вось ходзяць людзі ў чорнай форме, яшчэ двое. Там крыху далей сыходзяць ад нас. Яшчэ двое. Вунь там, зараз мы бачым іх. Вунь там. Разочарование, что вот так, вот неинтеллигентно, вот так вот брудно. Скончается сегодняшний протест. Мне сдается собой, что так не мусило. Еще на выходные они вашей незалежности. Минская милиция разогнала протестную акцию. Вершину з 13 час протестной акции. Акция фактично была сорвана, хотя уже сама была готова скончиться, потому что почался дождь, люди почали находиться сами. На площадь Незалежности подъехали автозаки, отчеплено унутраных справаў і, на жаль, тут адбыўся хапун. Хапалі выключна мужчын, жанчыны засталіся на волі, яны працягвалі скандаваць лозунгі, працягвалі пратэставаць. Зараз плошча па-ранейшаму кантралюецца супрацоўнікамі АМАП, яны ў чорнай форме, яны ходзяць па двое. Некаторыя баражуюць там крыху падалей. Пляцоўка побач з чырвоным касцёлам спусцела. Ужо камунальнікі ходзяць і прыбіраюць. Іншыя вось патрулююць вось там. Зараз яны падыходзяць да пратэстоўцаў, але накіроўваюцца ў іншы бок. Я думаю, вы іх бачыце. Жанчыны, якія засталіся тут, і журналісты, яны застаюцца тут. Абстаноўка вельмі нервовая. Магчыма, людзі проста не хочуць разыходзіцца, таму што баяцца, што недзе там іх могуць чакаць ціхары. Так што мы бачылі такі партызанскі манёўр ад беларускага АМАПа. Двое амапаўцаў пачалі праходзіць міма пратэстоўцаў. Уся ўвага была накіравана на іх, і раптам супрацоўнік у штацкам вельмі хутка прабег скрозь шэрагі пратэстоўцаў і вырваў плакат з рук у жанчыны. На плакаце быў лозунг, гэта быў перадапошні плакат на сённяшнім пратэсце. Ну і вось блізу 10 жанчын, якія тут засталіся, і частка людзей, якія выйшлі з чырвонага касцёла пасля таго, як амапаўцы яго дэблакавалі, яны трымаюць апошні плакат, на якім ёсць надпіс «Дуст» і «Таракан». Ніна Багінская, легендарная беларуская пратэстоўца, збіраецца ісці да хаты. Мы ў жывым эфіры Еўрарадыё. Скажыце, калі ласка, можна вас запытацца, чаму вы дагэтуль застаецеся на плошчы? Ну, я присутствовала здесь, когда стали только разгонять. Все люди остались, тогда побежали в костел. Я побежала на противоположную сторону. Конечно, очень страшно, но
все присутствующее, что здесь происходит, не оставляет всех нас равнодушных, поэтому не хочется уходить. Вот здесь пока гуляют люди, не То бок ви стесняются. не тому, що боїтеся затримання. Нет, я, конечно же, боюсь, но я неравнодушно ко всему этому отношусь, поэтому нет, я не хочу уходить. Я практически каждый день здесь бываю, и заметно, как сейчас начинают все больше пугать людей, пытаются их разгонять. Вот, поэтому страшно, всем страшно. Близько до нас зараз амапаўцам немає, мені здається. Уже тут на площі починають з'являтися комунальники у оранжевих робах таких. Ну да, ну вот я сейчас проходила, тут проходили два молодых человека в масках, подошли ко мне впрямую, сняли меня в камеру. Вот сейчас все видели, как они подбежали и сорвали плакаты людей. Зараз до нас, до речі, наближаються два міліціянти. Але проходять мимо. Яны йдуть у... Так, куди ж яны йдуть? Яны йдуть забраць кавалак агароджы. Бачыце, яна прыкаваная да агароджы да перылаў. І гэтыя два міліцыянты ідуць, каб забраць гэты кавалак агароджы ад гандлёвага цэнтра. Сталіца. Два супрацоўнікі АМАП. Таксама. Мне здаецца, што мы бачым затрыманне зараз. Вось проста апошняга чалавека. Ён быў у чырвоным касцёле. Не, все ж таки затрыманне не адбылося. Не ведаю, магчыма, гэта быў той выпадак, калі ўмяшальніцтва двух дзяўчын, якія вось ідуць побач з гэтымі амапаўцамі, дапамагло. Расскажите, что вам сказали. С нами. Пройдемте, ты Бог сказал. Пройдемте с нами, хотим с вами поговорить. То есть, а потом задали, зачем вы сюда пришли? Все, а я просто в костел сходил. А и все, и отпустили. Все, а потом сходил, то есть просто пошел в другую сторону. Все. Просто. Самое, Больше на этом был разговор закончен. самое несуразнае затрыманне, которое я бачу ў сваім жыцці, але спадзяюся, што гэтага хлопца не затрымаюць яшчэ, нешта дапамагло. І гэтага хлопца не звялі адсюль, не ведаю, можа наш жывы эфір, можа ўмяшальніцтва двух жанчын. Все ж таки не ўсё тут спакойна, і людзі ў форме працягваюць выхопліваць апошніх пратэстоўцаў. Але пад іх увагай выключна мужчыны. Дзяўчын яны па-ранейшаму не чапаюць, хоць зносяць гэта кавалак агароджы. Сыходзяць апошнія журналісты, сабраліся з пляцоўкі перад чырвоным касцёлам, там цяпер толькі адна здымачная група. І сыходзяць усе пратэстоўцы, і я думаю, што частка іх ідзе ў метро. Я думаю, што нам варта пайсці з хлопцам, з амаль адзіным хлопцам, які тут яшчэ застаецца, і праводзіць яго, прынамсі, да выхаду з плошчы. Цяжкі вечар. (21:30). Все, мы прысутнічаем пры моманце, калі на плошчы Незалежнасці застаюцца толькі супрацоўнікі АМАПу. Зараз яны ідуць за намі. Магчыма, проста кантралююць, каб мы ўсё ж такі сышлі, а не перапыніліся недзе. Але калі нехта глядзіць наш стрым зараз з іх начальнікаў, мы сапраўды сыходзім. Сёння быў нашмат больш сумны эфір, на жаль. Так, праганяюць і, здаецца, выпадковых абсалютна мінакоў. Вось яны ідуць там зараз за намі. Плошча ачышчаецца на 100%. Плошча Незалежнасці настолькі ачысцілася, што на ёй
зараз неўзабаве ўжо нікога не застанецца. На жаль, мне здаецца, што менавіта такая канцэпцыя плошчы незалежнасці найбольш падабаецца нашым беларускім уладам. Вялікая, пустая, манументальная плошча. Не месца для збораў і тым больш не месца для любых абсалютна пратэстаў. Усякая бачыла гэта плошча ў 2010 годзе. Тут сапраўды быў крыху немірны пратэст. Былі разбітыя дзверы ў дом ураду. Пасля ўмяшаўся АМАП, быў вялікі разгон, былі параненыя. Але сёння нічога такога не было і блізка. Сёння была абсалютна мірная акцыя. Сёння людзі сабраліся, каб прадэманстраваць уладам, што іх шмат, што яны ёсць. Каб урэшце ўлады пачулі іх голас. Улады пачулі іх голас вельмі своеасабліва. Прыкладна праз 1,5 гадзіны пасля таго, як на плошчы незалежнасці з'явіліся першыя сённяшнія пратэстоўцы, групу журналістаў і таксама пратэстоўцаў зачынілі у чырвоным касцёле. Усіх астатніх пачалі хапаць, плошча была ачэпленая па перыметры. Нам распавялі сведкі гэтых падзеяў, прынамсі пра 10 затрыманняў. Што ж, сябры, мне здаецца, што ўсе, хто знаходзіўся на плошчы, зараз апынуліся на праспекце незалежнасці ці з аднаго боку, ці з іншага, ля іншага ўваходу ў метро. І таксама той хлопец, які шоў з намі, якога спрабавалі затрымаць, і тыя два хлопцы, якія проста выпадкова патрапілі на нас. Яны таксама зараз тут. І, ўсё ж такі, усе мы цяпер у адноснай бяспецы. Мы будзем сачыць за лёсам тых, хто быў сёння затрыманы. Паспрабуем высветліць, куды іх павезлі, што ім інкрымінуюць, якое пакаранне прызначыць ім суд, калі прызнае іх віну даказанай. На гэтым стрым Еўрарадыё сканчаецца. Павел Свярдлоў працаваў для вас. З мікрафонам Артём Маёраў, з відэакамерай. Пабачымся і пачуемся, спадзяюся, пры больш спакойных і больш мірных абставінах.